Беларусы Канады віншуюць беларусаў усяго свету з надыходзячым святам, стагоддзем Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы зычым беларусам адзначыць гэтае свята весела і годна. Няхай жыве Беларуская Народная Рэспубліка! Святкуем Дзень Волі разам! Жыве Беларусь! Жыве! Прывітанне, шаноўныя беларусы з сонечных Аб'еднаных Арабскіх Эміратаў. Сёння для нас вельмі значная падзея — стагоддзя з дня абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта вельмі значная падзея для беларусаў не толькі з самой Беларусі, але з усяго свету. Для нас нашыя продкі абвясцілі і зрабілі першы крок для нашай незалежнасці. І сягоння мы святкуем гэту значную падзею. І для ўсіх беларусаў вельмі важна, каб кожны беларус памятаў пра гэта, паважаў гісторыю і размаўляў на беларускай мове. Жыве Беларусь! Беларусь спіць. Беларусь спіць пад цёплай шэрай коўдрай і не можа пазбавіцца кашмараў, баіцца зваліцца з ложка, амаль не рухаецца. Я хачу спяваць ёй калыханку і цалаваць на ноч. Спі ціха, спакойна, мая дзяўчынка. Прачынайся ранкам з новым днём, калі сонца знішчыць цемру мячом святла, калі прыйдзе вясна ў каляровай сукенцы. Спі спакойна і прачынайся ў той час, калі спакою будзе недастаткова. Я хачу вам, сябры, пажадаць, каб змагаліся далей, каб стараліся далей дзеля Беларусі, дзеля айчыны. Жыве Беларусь, і святкуем Дзень Волі разам. Шаноўнае спадарства, мы, Каця і Райан, вітаем вас з берагоў Ціхага акіяну ў Аўстраліі, дзе сонца няшчадна пячэ круглы год. Няхай беларусы ўсяго сусвету шануюць сваю краіну, памяць свайго народу, і няхай беларуская мова квітнее з кожным годам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вітаем вас, беларусы свету! Прывітанне з сонечнай Сіднейшыны, Аўстралія. Як там наш Опера Хаус, да? Да, Опера Хаус, сонечная Сіднейшына, Аўстралія. Віншуем вас і нас са святам, сябры. Давайце працягваць расціць нашы карані глыбей, глыбей, даўжэй, даўжэй і яшчэ даўжэй. Каб проста ўсю планету ахутваць. Бо калі ўжо Беларусь ад мора да мора, то ад Чорнага да Тасманага. Так што са святам, сябры, са стагоддзям БНР і святкуем Дзень Волі разам! Прывітанне ўсім з сонечнага, ветранага і вольнага Амстэрдаму. Далучаемся да віншаванняў са стагоддзем БНР, святкуем разам з усімі беларусамі, бо дзе б мы ні знаходзіліся, мы заўжды застаемся беларусамі, бо Беларусь — гэта наша бацькаўшчына. Гэта не проста кропка на мапе Еўропы, гэта тое, што з намі, што ў сэрцы. Таму Жыве жыве Беларусь! Беларусь! Жыве! Жыве! Вітаю, шаноўныя сябры! Вітаю вас з далёкага краю прыбайкальскага. Вось тут, на гэтым месцы, яшчэ ў трынаццатым тысячагоддзі да нашай эры была стаянка першабытных людзей. Таму тут зараз і помнік гэтым цудоўным жывёлам, мамантам. Дык вось, сябры, мне прыемна знаходзіцца тут і павітаць усіх беларусаў і павіншаваць з Днём Волі, павіншаваць са стагоддзем Беларускай Народнай Рэспублікі. Сябры, мы павінны быць разам, мы павінны шанаваць гэты дзень, мы павінны разам яго памятаць і святкаваць, адзначаць, дзе б мы ні былі, дзе б мы ні жылі. І няхай гэта наша Беларуская Народная Рэспубліка, няхай наша ідэалы гэтай рэспублікі, ідэалы Дня Волі жывуць вечна, жывуць столькі ж доўга, як жылі гэтыя маманты. І няхай мы праз 13 тысячагоддзяў будзем з годнасцю згадваць наш Дзень волі. Святкуйма Дзень волі разам! Цямнее край зубчаты бору, ічэ забыўшыся рука, заміж персідскага узору цвяток радзімы васілька. Беларусы, віншуем вас з Днём волі і адзначаем яго разам. Action. Віншуем беларусаў і беларусак і ўсіх, усіх, усіх па ўсім свеце з Днём волі і стагоддзем незалежнасці БНР, Беларускай Народнай Рэспублікі. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Віншаванні сонечнай Бразіліі, дзе мы размаўляем і па-беларуску, і па-партугальску, і на розных іншых мовах з нашымі шаноўнымі поліглотамі. Так, напрыклад, вось нас віншуюць па-партугальску. Viva Belarus! І па-іспанску. Viva Belarus! Viva Belarus! Voilà, voilà. 大家好，我是马路龙啊，巴特说啊，我也是我的朋友了啊，恭喜恭喜白罗斯，白罗斯。 Valeu! Дзякуй! Дзякуй! Дзякуй, дзякуй, даволі добра.